Добрый вечер. На Белсаце навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў традыцыйна з анонсу. Яблоку разладу вернули былый смак. Урожая яблок может в этом году и не быть. Россия дала зеленое святло яблокам з Беларусі. Але ці беларускія сакавітыя плады трапяць на российский стол? Платите на капитальный ремонт? Сами жители уже к этим деньгам, жители этих отдельных домов, не имеют уже никакого отношения. Чаму дамы не ремонтуются и куды идут наши гроши? Был, ёсць, будзе. Яго нам не призначили. Мы его сами выбрали, мы его сами любим. 35 гадоў без Караткевіча, але з ягоную багатую спадчынай. Яблычнае замірэнне ў харчовай вайне з Расіяй. З гэтага тыдня Беларусь можа ізноў экспартаваць яблыкі на рынок усходняй суседкі. Дазвол абнародаваў Рассельгаснагляд. Вядома, што Беларусь на гэтым заробіць. Але хто менавіта? У кішэні каго трапіць прыбытак ад сакавітага экспарту? Разбіраўся Станіслаў Івашкевіч. Беспрэцэдэнтныя магчымасці для беларускіх садаводаў. Як паведаміла афіцыйная прадстаўніца Рассельгаснагляду Юлія Мілана, сёлета Беларусь можа паставіць у Расію 200 тысяч тонн яблыкаў. Для параўнання гэта ў 2,5 разы больш, чым у мінулым годзе. Прафесор эканомікі Леонид Заіка сумняецца, што Беларусь зможа асвоіць гэтую квоту уласнай садавінай. А урожая яблок может в этом году и не быть. Поэтому, то, что мне говорят дачники, у них там яблок этих нету, так сказать, есть крупные хозяйства. А сказать, что в Беларуси нечего уповать на эти яблоки. Практически Польша является лидером. Для Польшчы асноўным рынкам заўсёды была Расія. Польскія яблыкі забароненыя ў Расіі ўжо 5-й год, але заходнія садаводы не разарыліся. Наадварот, палякі павялічылі сваю вытворчасць амаль у 1,5 разу у параўнанні з дасанкцыйным часам. Мы мусім шукаць новыя рынкі збыту. Зараз найвялікшыя спажыўцы нашых яблыкаў гэта краіны Еўрапейскага звязу. Шукаем таксама рынкі ў Паўночнай Афрыцы, на Блізкім Усходзе. У 2016 годзе журналісты-расследавальнікі выдання «Райз Малдова» абнародавалі расследаванне, у якім гаварылася, што прынамсі частка польскіх яблыкаў працягвае ісці ў Расію праз Беларусь, дзе на іх афармляюць кантрафактныя сертыфікаты іншых краінаў. Международные коррупционные схемы, в которые также были задействованы и белорусские таможенники, и предприниматели, и фитосанитары. Кроме этого, в этой международной схеме были задействованы также чиновники из Литвы, а также Молдовы и России. Паводле журналістаў выдання «Райз» кантрабанду ажыццяўлялі дзяржаўны Белмыдсервіс і прыватная беларуская кампанія «Транспетрол Балтык». Белсат працягнуў расследаванне малдаўскіх калегаў і даведаўся, што дырэктарка «Транспетрол Балтык» Вольга Паўлавец ачольвае таксама фірму «Газ Венчура», якая месціцца па тым жа адрасе. А «Газ Венчуры» ў сваю чаргу ўваходзіць у велізарны холдынг «Брэмена Груп», адзін з найбуйнейшых лагістычных аператараў у Беларусі. Кіруе «Брэмена Груп» былы старшыня дзяржаўнага мытнага камітэту, а да гэтага віцэ-старшыня КДБ Васіль Дземянцей. А належыць яна Мікалаю Вераб'ю, Алексею Алексіну і Александру Зайцеву, якія ўваходзяць у найбліжэйшае атачэнне Віктора Лукашэнкі, сына кіраўніка краіны. Теперь в Беларуси существует огромный, вообще-то невиданный вообще-то на планете таможенный такой контрабандный терминал. Это целый сеть логистических центров, где не упаковывается продукция санкционная, снабжается белорусскими государственными документами. Прафесор эканаміст Леонид Заіка адзначае, ад кантрабанды еўрапейскіх харчоў Расію цярпяць перадусім айчынныя вытворцы яблык, якія страчваюць патэнцыйныя экспартныя прыбыткі, а значыць і даюць менш працоўных месцаў. Але таксама беларускія спажыўцы, бо з прычыны шырокіх паставак польскіх яблыкаў на ўсход садавіна каштуе даражэй і ў беларускіх крамах. Контрабанда, она никогда не приносит пользы, кроме вреда. Польза только тем, кто проскочил и впендюрил там эти яблоки, груши. Там. У дадатак, як выявіла расследаванне Белсату, і львіная доля прыбыткаў ад кантрабанды можа абмінаць беларускі бюджэт. Згаданыя вышэй кампаніі «Транспетрол Балтык» і «Газ Венчура» належаць фірмам, зарэгістраваным на Кіпры, і туды, адпаведна, выплочваюць дывідэнды. Станіслаў Івашкевіч, Белсат.
За падзеж жывёлы у турму Лукашенко прыгразіў ураду вязніцаю за гібель быдла. Падчас наведвання птушкафабрыкі ў Веткаўскім раёне кіраўнік краіны распавёў, што летась у Беларусі здохла 85 000 галоваў быдла. Лукашенко даручыў генпракуратуры высветліць прычыны падзяжу. Гэта недапушчальна. То кармы дрэнныя, то тое, то гэтая расхлябанасць. Звярніце на гэта ўвагу. Я пакуль яшчэ па-добраму з вамі размаўляю. Белсат неаднаразова паведамляў пра выпадкі падзяжу жывёлы. Толькі ў гэтым месяцы мы распавядалі пра падобную сітуацыю на 2 гаспадарках на Гомельшчыне. Працаўнікі фірмы ў якасці прычынаў паморку жывёліну называлі запой ветэрынара і недастатковую колькасць кармоў. Беларускі дыпламат паранены ў Турцыі перанёс аперацыю. Ягоны стан надалей цяжкі. Напярэдадні ў Александра Паганшава некалькі разоў стрэлілі на вуліцы Анкары, калі ён вяртаўся з дзіцём да хаты. Паводле папярэдніх звестак у дыпламата выстрэліў ягоны сусед, адстаўны турэцкі палкоўнік, псіхічна неўраўнаважаны. Пасля спробы забойства злачынец здзейсніў самагубства. Паводле Владзіміра Макея, кіраўніка беларускага міністэрства замежных справаў, у справе няма ніякай палітычнай падаплёкі. Міністр замежных справаў Турэччыны Маўлюд Чавашаглу заявіў, што прычыною нападу магла стаць сварка паміж мужчынамі. Паводле турэцкага МЗС за сітуацыяй сочыць прэзідэнт Турэччыны Реджеп Таіп Эрдаган. Служба бяспекі Украіны затрымала расійскі танкер «Ніка Спірат» у порце Ізмаілу. Ведомства сцвярджае, што гэта пераназваны танкер «Нейма», які блакаваў украінскія вайсковыя караблі ў Керчанскай пратоцы летась у лістападзе. Тады расейцы са зброяй у руках захапілі ў палон украінскія караблі Д-24 маракі. Паводле службы бяспекі Украіны гэта было зроблена згодна з загадам найвышэйшага кіраўніцтва ФСБ Расіі. Украінскі экіпаж насуперак рашэнню міжнароднага трыбуналу і марскому заканадаўству дагэтуль застаецца ў расійскіх вязніцах. А вось украінскія спецслужбы, затрымаўшы карабель, расійскіх маракоў адпусцілі. Мы часта расказваем о праблемах дамоў, на капітальны рамонт якіх жыхары адлічалі грошы дзесяцігоддзямі. Цяпер, калі будынкі развальваюцца, іх не рамантуюць. Гэтак у адным з магілёўскіх шматпавярховікаў гніюць стрэшкі над пад'ездамі. Жыльцам даводзіцца кожны дзень уваходзіць і выходзіць з пад'езду з думкаю, што брыль можа абрынуцца на галаву у любы момант. Скаргі не дапамаглі. Жыхары вераць, што паспрыяе розгалас. Ірына Дарафійчук. Все ржавое, все отваливается, все не покрашенное, ничего. Жыхары дому номер 194 по улице Крупской у Могилеве скардзятся на стан уваходу у подъезд и брыли над дверыма. Ну вот обратите внимание вот на этот козырек, да, видите, как, под каким он углом стоит. Здесь вот, да, на уровне двери. Видите, какой здесь уклон? И не дай бог вот эта махина упадет, это будет катастрофа. Как я могу сюда выйти с ребенком и с коляской? Даже в темное время суток здесь же можно ноги переломать. Калі нават у іншым пад'ездзе і ёсць спуск для воска, справы гэта не паляпшае. Вот подъемник, так? Вот представьте себе коляску. Как эту коляску поднять и закатить? И как ее спустить? Еще плюс к этому вот эта вот яма, она мне мешает. Постоянно здесь накапливается вода. Цяжка заходзіць у пад'езд і сталым людзям, якіх тут пераважная большасць. Канструкцыі, якія не толькі падтрымлівалі стрэшку над пад'ездам, але і служылі парэнчамі, разабралі ды вывезлі. Раньше писали письмо в ЖУ. Ну, они вот обрезали эти решетки, потому что они начали болтаться. Дети лазили, гуляли. И они разболтали, чтобы уже ребенок не пострадал, их просто обрезали и убрали. Неўпарадкаваная і тэрыторыя ля дому. Пасярод дзіцячай пляцоўкі Яміна, паміж плітамі на ходніках вялізныя шчыліны, на ўвесь двор толькі адзін ліхтар. У камунальнікаў на ўсе пытанні жыхароў адказ адзін. На рамонт няма грошай. В этом году там работы не запланированы. Если выделят дополнительное финансирование, то сделают. И жилфонд разбит, разрушен. Но деньги, эти работы выполняются за счет средств бюджета. Вот сколько нам дают, столько и делаем. В этом году совсем мало выделили. Магілёўскі праваабаронца Владзімір Краўченко адзначае, што праблема недобраўпарадкаванасці датычыць большасці жыхароў гораду, а стварылі яе мясцовыя ўлады. Созданы коррупционные схемы по городу Могилеву. И деньги, которые собирают жильцов города на техническое обслуживание, на капитальный ремонт, сосредотачиваются в горисполкоме. И сами жители уже к этим деньгам, жители этих отдельных домов,
не имеет уже никакого отношения. Гэтыя сродкі, на думку праваабаронца, выкарыстоўваюцца не па прызначэнні, на стварэнне бессэнсоўных помнікаў ці безгаспадарчае планаванне паркавых зонаў. Уладзімір Краўченка раіць жыхарам актыўна змагацца за годныя умовы жыцця. Только путем коллективного обращения, используя закон обращения граждан, можно добиваться решения проблем, жилищных проблем своего дома. Паводле праваабаронцы, менавіта там, дзе праблему агучваюць, яна пачынае развязвацца. Ірына Дарафейчук, Белсад. Пісьменнік, дзякуючы якому беларусы захапіліся айчыннай гісторыяй ды полюбілі яе. Уладзімір Караткевіч у сваіх творах падаў гісторыю Беларусі як узрушальны містычны дэтэктыў. Сёння мінула 35 гадоў, як перастала біцца сэрца класіка. Пра неўміручыя словы і вобразы Александра Дорская. Тыя, хто ведаў Уладзіміра Караткевіча асабіста, згадваюць яго жыццярадасным і шумным, вельмі упартым у спрэчках і педантычным у творчасці. Пісьменнік Адам Глобус у дзяцінстве жыў з Караткевічам у адным доме на вуліцы Чарнышэўскага. Я быў зусім хлопчык. Таму для мяне дядзя Володя – это малады чалавек, вельмі вясёлы, такі светлы, які вельмі любіў сваю маму. Пісанне для Караткевіча было сапраўдным рытуалам. За стол ён сядаў у белай кашулі пры гальштуку, збіраў добрую паперу і асадкі, ды за дзень мог напісаць 20 сторонак. Што вельмі важна сказаць, данесці эту самую простую думку, што Караткевіча для сябе, як вялікага пісьменніка, выбраў беларускі народ. Яго нам не прызначылі. Мы яго самі выбралі, мы яго самі любім. Налета літаратурная супольнасць будзе святкаваць 90-годдзе пісьменніка. Да юбілею выдавецтва «БЛН» рыхтуе энцыклапедыю Уладзіміра Караткевіча. Однотомне видання, багато ілюстроване. Закранаємо тему життя і творчості Уладзіміра Караткевіча, розглядаємо основні його твори. Це, у першу чергу, романи, аповісті, есе. Видання побачить світ уже наприкінці гэтага года. Для нас усіх, мені здається, білорусів, вельми важна особа. Наприклад, за апошні паўгады книги Уладзіміра Караткевіча було на першому місці по продажу у нас у республіці, у крамах Белкнігі. А мы паспрабавалі знайсці чытачоў Караткевіча на вуліцах Менска. Караткевича, конечно, знаю. Ну, а что писал, уже все вылетело из головы. Ведаем, конечно, нас же заставляют по литературе это проходить. Ой, как она называется, не помнишь? Журавлиный кисень. Нет, это другое. Мой любимый писатель, я прочитала все его произведения. Ладья Роспачи. Это, по-моему, любимое мое. Очень Гервасий Валиваха нравится. Ну, типичный белорус, обожаю его просто-напросто. «Земля над белыми крылами». Не помню больше. Но знаю, да, известный белорусский писатель. «Черный замок Ольшанского», там, значит, немножко как бы мистика есть в этом произведении. Не только ведаю, а я даже снимала фильм анимационный по сказке Короткевича «Весна в осень». Очень мой любимый писатель. Если я забываю белорусский язык, я читаю Короткевича. «Колосы» под серпом твоим я читала, мне очень нравилось. Поэтому Короткевич в моем сердце. У кожнага свой Караткевіч. Можна зачытвацца раманамі, любіць паэзію ці казкі. Пісьменнік жа галоўным сваім творам лічыў «Каласы пад сярпом тваім» і марыў напісаць працяг раману пра Кастуся Каліноўскага. Нават хадзілі легенды, быццам існаваў рукапіс, які быў страчаны. Александра Дорская, Белсад. Паразы не заслугоўвалі. Гэтак вынік першага матча другога кваліфікацыйнага раунду Лігі чэмпіёнаў паміж Батэ і Росенборгам каментуюць заўзятары і гульцы гасцей. Сапраўды, перамога на Барысаў-арэне не далася барысаўцам лёгка. Матч беларускі чэмпіён пачаў актыўна і ўдала. На 5-й хвіліне капітан жаўта-сініх Ігор Стасевіч рэалізаваў пенальці. Цягам 20 хвілінаў Батэ валодаў ініцыятывай. Аднак на 25-й госці лік зраўнялі. Да другога голу беларусаў ізноў спрычыніўся Ігор Стасевіч, які цяпер у цудоўнай форме. Капітан зрабіў звышдакладную перадачу з флангу на Максіма Скавыша. Нападнік па-більярднаму адправіў мяч у сетку. Вынік 2-1. Хоць і пераможны, аднак не гарантуе Батэ выхаду ў трэці кваліфікацыйны раунд Лігі чэмпіёнаў. Наперадзе гульня ў Нарвегіі, і ў выкананні футбалістаў Росенборгу яна будзе зусім іншай, упэўнены гульцы беларускага клубу. Няхай вас не супакойваюць еўрапейскія гульні. Наперадзе жорсткі экзамен. Гэтак Лукашенко выказаўся пра алімпійскія гульні, якія маюць адбыцца на лета ў Токіа. Акурат сёння у японскай сталіцы прэзентавалі алімпійскія медалі для будучых чэмпіёнаў.
На ўзнагародах дыяметрам 85 мм выяўленая грэцкая багіня перамогі Ніка, а таксама алімпійскі сімвал. Самыя медалі выплаўленыя з перапрацаваных металаў, сабраных з большых 6 мільёнаў электронных прыладаў, якія збіралі па ўсёй Японіі. Перажыць алімпійскія гульні можна толькі раз за жыццё. Я яшчэ не нарадзіўся, калі Японія прымала свае папярэднія спаборніцтвы ў 1964 годзе. Я пабачу гэта ў маёй краіне, і толькі праз гэта я вельмі шчаслівы. Летняя Олимпиада ў Японіі пройдзе з 24 ліпеня до 9 жніўня 2020 года. Ставіць высокія мэты і ляцець да іх. Француз спрабаваў пераадолець Ла-Манш на рэактыўнай дошцы. Нагодай для выпрабавання стала 110-годдзе першага пералёту чалавека цераз пратоку. Ці стаў эксперыментальны палёт нашага сучасніка Фрэнкі Сапата удалым, або спартовец усё ж паваліўся ў ваду? Даведаемся з сюжэту Юліі Цяльпук. Старт на дошцы, якую зрабіў сам, і наперадзе 36 кіламетраў над вадою да пераадолення. Але на 8-й хвіліне спартовец паваліўся ў ваду. Я расчараваны. Вядома, што я вярнуся да гэтай справы і зраблю гэта, але не ведаю калі. Бак для гаручага флайборду знаходзіцца ў заплечніку, які важыць 37 кілаграмаў. Каб пераадолець праліў ад французскага Сангату да ўзбярэжжа Брытаніі, лётчык мусіў дазаправіцца. Ён збіраўся прызямліцца і дазаправіцца на паўдарогі, але, на жаль, упаў, не трапіўшы на карабель з заправачнаю платформаю. Спробу праляцець праз Ла-Манш Фрэнкі Сапата прымеркаваў 110-годдзю першага скарэння праліву паветраным шляхам, якое зрабіў Луіс Блерыя на самалёце ўласнай канструкцыі. Калі б Луіс Блерыё не перасек Ла-Манш, магчыма, сёння не было б самалётаў. Гэтак цяпер французская дзяржава аналізуе, якім чынам выкарыстаць вынаходніцтва Фрэнкі. Усур'ёз пытанне паўстала 14 ліпеня пасля дэманстрацыйнага палёту на дзень узяцця Бастыліі. Паветраны салдат стварыў моцнае ўражанне. Калі бачыш такое, спрабуеш уявіць, што адчувае чалавек, які расцінае паветра на хуткасці да 140 км на гадзіну. Гэта абсалютнае вар'яцтва, і гэта боль. Усё пячэ, як быццам вы гарыце. Гэта абумоўлена фізікаю. Калі людзі глядзяць, як я лячу, ім здаецца гэта лёгка. Але я выкарыстоўваю свае сілы, я мушу шмат трэнавацца, каб навучыцца нейтралізаваць боль, а захаваць задавальненне і крыху страху. Бо гэта тое, што трымае цябе ў жыцці. Перад спробай узяць Ла-Манш спартовец сказаў, што свае шансы ацэньвае на 30%. Патэнцыял ягонага апарату на гэткае падарожжа быў разлічаны ўпрытык. Юлія Цяльпук, Белсат. Непрадказальнае лета 2019. Зіму ў ліпені пабачылі жыхары Буцлава. Сёння о 13 гадзіне там выпаў град памерам з яйка. Пабіла шкло і расліны, пазрывала лісце з дрэваў. Мясцовыя жыхары наракаюць, што ў агародах нічога не засталося. А якім будзе заўтрашняе надвор'е? Побачым на нашай мапе ўжо праз імгненне. У мяне на гэтым уся інфармацыя. Зычу вам прыемнага вечара і беражыце сябе.